Мой рабочы пакой невялікі і просты. Злева кніжная шафа, направа дыван. А як глянеш з дзвярэй, перад поглядам проста літаграфскі малюнак палёў гаалян. Малады паэт Пятро Глебка пераехаў у дом на мінскай вуліцы Розы Люксембург у 1928 годзе. Перад бацькамі сваёй абранніцы Ніны Белькевіч ён з'явіўся са сваім пакуль невялікім пажыткам. Большую частку яго складалі кнігі. Міжваконны прамежак таксама замошчан, ля сцяны падняліся паліцы пад столь. Вось і ўся, як гаворыцца, наша жылплошча, бо 2 метры займае пісьмовы мой стол. Сябры-пісьменнікі дзівіліся, гэта дык стол, у Мінску такіх толькі 2, у Глебкі ды ў Кузьмы Чорнага. Стол той падарунак бацькоў Ніны Ларывона Сямёнавіча і Надзеі Міхайлаўны. Ларывон Сямёнавіч змайстраваў і паліцы, на якіх мясціўся галоўны на той час Глебкаў скарб. На паліцах, зробленых маім бацькам, стаялі зборы твораў Маркса і Энгельса, Леніна, кнігі па гісторыі, па філасофіі, розныя даведнікі, энцыклапедычны слоўнік Бракгауза і Эфрона, старыя выданні збораў твораў Пушкіна, Шылера, Байрана, Гогаля, Лермонтава. І, вядома ж, беларускія кніжкі. З маладых гадоў і да апошніх гадзін жыцця Пятра Глебкі яго спадарожніцай была кніга. Нярэдка ў маладосці ён развітваўся з апошнімі грашыма, каб набыць тое ці іншае выданне. А яшчэ кнігі часта дарылі сябры. Наша жыццё гэта такая багатая крыніца песень барацьбы і росквіту. Спявай, браце, на поўны голас. Сябраваў Глебка ў той час з такімі ж, як сам, маладымі літаратарамі. Акрыленыя адчуваннем сваёй прыналежнасці да станаўлення маладой беларускай літаратуры, яны шчыра радаваліся кожнаму трапнаму радку, кожнай удалай рыфме. І, атрымаўшы з друку сваё новае выданне, спяшаліся падзяліцца радасцю з сябрамі. Нямала беларускіх пісьменнікаў заходзіла ў тыя гады ў дом па вуліцы Розы Люксембург. І маладнякоўцы, і узвышаўцы, і пісьменнікі старэйшага пакалення. Перш чым зайсці ў хату Белькевічаў, гэты госць доўга размаўляў з Ларывонам Сямёнавічам. Пераступіўшы парог і не ўбачыўшы Глебку, пытаўся: «Дзе гэта наш Соня Ноня? Прачнуўся ці яшчэ спіць?» Пан Рамановскі, так ён упершыню назваўся Ніне, і яна не адразу пазнала вядомага празаіка Кузьму Чорнага. Дарагі Пятрусь, калі гэтая кніга пісалася, наша дружба была самая глыбокая. Няхай жа яна будзе такая і навекі вечная. Янку Купалу Глебка шанаваў як настаўніка, а той лічыў Пятра адным з найбольш здольных вучняў. З пустымі рукамі ў госці не заходзіў. Часам падарункам быў прывезены з Масквы новы электрапрас з тэрмарэгулятарам, а часам кніга з кароткім, але шчырым подпісам. Ад Кандрата Крапівы ў маладыя гады Глебка атрымліваў пераважна невялікія зборнікі баек і п'ес. А ўжо ў сталым веку шматтомныя зборы твораў. Можа, яно і так, можа, яно і гэтак, што найлепшы з кветак мак. Ведаеш сама, цяжка быць паэтам.
на нялёгкі лёс літаратара Максім Лужанін скардзіўся не свайму сябру, а ягонай жонцы Ніне, і кнігі ёй падпісваў не радзей, чым Пятру Глебку. Глебка і Броўка сябравалі ўсё жыццё. Пазнаёміліся яны ў канцы 1920-х, будучы студэнтамі БДУ. Ужо тады іх пачалі блытаць сяброў паэтаў з аднолькавымі імёнамі і сугучнымі прозвішчамі. Каб пазбавіцца блытаніны, сябры вырашылі. Глебка па-ранейшаму падпісвае творы імем Пятро, Броўка становіцца Петрусём. Пётру ад Пётры, ліхому кавалярысту, самарцу, які выбіў на стрэльбішчы 1 ачко, а ў карты выбівае 21. Як Глебка стаў кавалерыстам? І чаму гэта ён самарац? Надпіс на кнізе нагадвае аб сумеснай камандзіроўцы Глебкі і Броўкі ў 7-ю самарскую кавалерыйскую дывізію. Сюды яны прыехалі пазнаёміць чырвонаармейцаў з асновамі паэтычнай творчасці і тое-сёе напісаць аб жыцці вайскоўцаў. А ў стральбе Глебка сапраўды не меў поспехаў. Нават Ніна Іларыёнаўна, якая прыехала праведаць мужа, значна пераўзышла яго на стрэльбішчы. Многа ў свеце песняў прыгожых, многа ў свеце прыгожых слоў, і на сцежках, усыпаных рожамі, апявалі мы разам сяло. Пялёсткі, першы зборнік паэзіі 17-гадовага Валеры Маракова. Пасля выхаду кніжкі талент юнака адразу ж быў заўважаны. Яму прадказвалі вялікую будучыню ў літаратуры. У кастрычніку 1937-га Валеры Маракоў атрымаў прысуд за ўдзел у дзейнасці контррэвалюцыйнай нацыянал-фашысцкай арганізацыі. Вышэйшая мера пакарання. Падобны лёс чакаў многіх іншых пісьменнікаў, паплечнікаў Глебкі, па маладняку і ўзвышшы. Глебка на той час быў ужо досыць уплывовай постаццю беларускай літаратуры. Але не настолькі, каб паўплываць на лёсы былых маладнякоўцаў і узвышаўцаў. Ад Глебкі залежалі толькі лёсы іх кніг. Доўгія дзесяцігоддзі паэт і акадэмік Пятро Глебка стараўся не згадваць публічна імёны Тодара Кляшторнага і Барыса Мікуліча, Платона Галавача і Змітрака Астапенкі, Міхайлы Грамыкі і Юркі Лявоннага. А кнігі гэтых аўтараў працягваў захоўваць у сваёй бібліятэцы. Так і дажылі гэтыя рэдкія выданні да нашага часу. У перадваенныя гады кніжная калекцыя Пятра Глебкі ўжо вельмі ўражвала сваім багаццем і разнастайнасцю. Яшчэ больш узрасла яе значнасць пасля вайны. У той час, як многія дзяржаўныя і прыватныя кнігазборы згубілі значную частку сваіх фондаў, бібліятэка Глебкі захавалася цалкам. Бібліёграф дзяржаўнай бібліятэкі БССР Ніна Ватацы узгадвала: «Пасля вайны я неаднойчы бывала на кватэры ў Глебкі. У нашай разбуранай бібліятэцы не хапала многіх патрэбных чытачам кніг. Даводзілася звяртацца да багацейшых скарбаў любоўна сабранай паэтам хатняй бібліятэкі. Пятро Фёдорович і Ніна Іларыёнаўна прыветліва сустракалі мяне і падоўгу шукалі патрэбныя кнігі ў вялікіх, неразабраных яшчэ ў той час штабелях, што высіліся на падлозе. Кнігі глебкаўскай бібліятэкі памаглі ў працы шмат каму з навуковых работнікаў і пісьменнікаў. І кніг гэтых станавілася ўсё больш, ад старых сяброў і ад новых, ад калег і вучняў, ад пісьменнікаў і вучоных, з дароўнымі надпісамі і без. Тыя надпісы былі часцей сур'ёзныя, а часам і жартоўныя. Дарагі Пятро, прызнацца, баяўся пасылаць табе гэты глыток вады, каб не пакрыўдзіўся ты і не падумаў, быццам я забыўся і не ведаю, што п'е мой кум. Зразумела, я не забыўся і помню, і пры сустрэчы знайду нешта лепшае і мацнейшае, як гэты глыток вады. У другой палове 20-го стагоддзя Пятро Глебка пісьменнік вядомы за межамі Беларусі. Часты прадстаўнік рэспублікі на ўсесаюзных літаратурных мерапрыемствах, паэт, творы якога перакладаюцца на розныя мовы народаў СССР.
У гэты час яшчэ больш шырыцца кола яго сяброў у літаратурным асяродку, папаўняецца новымі выданнямі кнігазбор. У Душанбе у дзяржаўнай бібліятэцы нам паказвалі старажытныя рукапісы. Глебка задаваў такія пытанні, што наш экскурсавод, ахоўнік фондаў доктар навук, спытаў у яго: «Вы вывучалі ўсходнюю паэзію?» Глебка адказаў: «Кожны паэт павінен ведаць усходнюю паэзію. Без гэтага які ён паэт?» Такі ўспамін застаўся ў Івана Шамякіна з паездкі на тыдзень беларускай літаратуры ў Таджыкістане ў 1965 годзе. Адказ Глебкі асабліва спадабаўся самаму вядомаму з таджыкскіх паэтаў Мірзо Турсунзаде. З паездкі Пятро Глебка вяртаўся з кнігамі, атрыманымі ў дар ад таджыкскіх калег. Такія падарункі Пятро Фёдорович атрымліваў ад літаратараў ледзь не ўсіх рэспублік Савецкага Саюза. Найбольш ад пісьменнікаў з Расіі і Украіны. Цяжка пералічыць усіх тых, хто дарыў Глебку кнігі. Яшчэ цяжэй вылучыць аднаго найлепшага сябра Глебкі сярод савецкіх пісьменнікаў. На думку ж Івана Шамякіна, такі сябар у яго быў. З Глебкам дружба ў Пракоф'ева была даўняя, даваенная, і дружба, я сказаў бы, асаблівая, надзвычайная, пяшчотная і ў той жа час нейкая вясёлая, гарэзлівая. Мяне радавала і глыбока кранала такая дружба рускага і беларускага паэтаў. Петру Глебке маю первую кніжку. Петро Глебка, люблю. Петру, чтобы по нутру. Паэт Александр Пракоф'еў не быў аматарам шматслоўных дароўных надпісаў. А вось сустрэўшыся падчас нярэдкіх паездак у Маскву, сябры ніяк не маглі нагаварыцца. Забываліся пра час і спынялі сваю размову толькі ў ранку. Не толькі за кошт сяброўскіх дарункаў папаўняўся кнігазбор Пятра Глебкі. Не адны толькі кнігі пісьменнікаў-сучаснікаў уваходзілі ў яго склад. Тут сустракаюцца рэдкія выданні 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў, заходнебеларускія кнігі 20-30-х гадоў, навуковыя і асветніцкія выданні, што выйшлі ў той час у БССР, пераклады твораў замежных аўтараў на беларускую мову. У некаторых выданняў з калекцыі Пятра Глебкі сапраўды незвычайная гісторыя. Дудар беларускі Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Кніга ўбачыла свет яшчэ пры жыцці аўтара. У розны час уладальнікамі асобніка былі Вацлаў Ластоўскі, невядомы віленскі букініст, які прадаў кнігу Ігнату Дварчаніну, бібліятэка беларускага навуковага таварыства і музей Івана Луцкевіча ў Вільні. І толькі пасля выданне трапіла ў кнігазбор Глебкі. Клаўдзій Душ-Душэўскі, беларускі палітык, дыпламат, рэдактар і педагог. Адам Станкевіч, каталіцкі святар і пісьменнік. Ян Скрыган, празаік і перакладчык. Здавалася б, між імі няма нічога агульнага. Аднак усе яны ў свой час валодалі кнігамі, якія пазней апынуліся ў калекцыі Пятра Глебкі. У 1967 годзе супрацоўнікі і чытачы фундаментальнай бібліятэкі Акадэміі навук Беларусі атрымалі падарунак. Бібліятэка пераехала ў новы, прасторны і утульны будынак. На ўрачыстым мерапрыемстве з гэтай нагоды прысутнічаў і акадэмік Глебка. Менавіта тады ён паведаміў аб сваім намеры перадаць пасля сваёй смерці ў бібліятэку уласны кнігазбор і архіў. Ніна Іларыёнаўна Глебка выканала волю мужа. У 79 годзе частка кніг і рукапісаў паэта-акадэміка пераехала ў бібліятэку з дома па вуліцы Карла Маркса. А калі не стала і жонкі Глебкі, у бібліятэцы апынулася астатняя частка кнігазбору разам з абсталяваннем працоўнага кабінета пісьменніка. Каб выданні з калекцыі мужа не растварыліся ў бібліятэцы сярод іншых кніг, Ніна Іларыёнаўна паклапацілася пра апазнавальны знак для іх – экслібрыс.
Зрэшты, экслібрыс для бібліятэкі Глебкі яшчэ пры жыцці гаспадара прапаноўвалі вядомыя майстры. Анатоль Тычына акцэнтаваў увагу на сувязі творчасці паэта з роднай зямлёй. Захацелася беларускай лірыкі, тлумачыў зварот да купальскай тэматыкі Яўген Красоўскі. Ягоны цёзка Ціхановіч спяшаўся скончыць экслібрыс да 100-гадовага юбілею Леніна. Пятро Глебка да гэтай даты дажыў толькі на выяве, зробленай мастаком. Мікалай Тарасікаў у асобе Глебкі найперш бачыў не паэта, а акадэміка. Так і не зрабіўшы выбар, Ніна Глебка звярнулася да маладога мастака Міколы Купавы, а ў хуткім часе ўжо знаёмілася з эскізам. Бусел – сімвал палёту, кніга – мудрасці. Ёсць тут і скарынаўская сімволіка, і сувязь з Мінскам яго гісторыі, тлумачыў сваю задуму Купава. І Ніна Іларыёнаўна ухваліла кніжны знак. Сёння 3867 выданняў, пазначаных гэтым экслібрысам, захоўваюцца ў аддзеле рэдкіх кніг і рукапісаў Цэнтральнай навуковай бібліятэкі імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Кнігі з бібліятэкі акадэміка Глебкі карыстаюцца значным попытам з боку чытачоў, а мемарыяльны кабінет пісьменніка і вучонага ніколі не абмінаюць удзельнікі шматлікіх экскурсій па бібліятэцы. Апошні раз Пятро Глебка наведаў свой рабочы кабінет незадоўга да смерці. Крыху пасядзеў за пісьмовым сталом з кнігай у руках. Тая кніга і пасля смерці гаспадара засталася ляжаць на стале. Невялікая брашура пад назвай «Гаючыя ўласцівасці пчалінага мёду». Вялікі аптыміст і жыццялюб, Пятро Глебка не хацеў мірыцца з думкай, што ягоны век скончаны. На гаючыя якасці мёду ён вельмі спадзяваўся. А можа, і на гаючыя якасці кнігі,